Не было апаскі, што цяпер не час для гэтай кнігі? Калі пачынаў пісаць, то я разумеў, што гэтыя выбары могуць сваю ролю адыграць в нашым жыцці. А калі ішла асноўная праца, это якраз травень, чэрвень, ліпень, ты быў, напэўна, упэўнены ў тым, што гэта сапраўды вельмі важна. І калі я апісваў падзеі, пісаў нейкія там главы, звязаныя, напрыклад, з вербоўкай людзей, перакідкай праз мяжу, рэпрэсіямі, то просто вот это все перад вачамі было. Бачыш тэлебачанне, бачыш тэлефон, а вот гэта ўсё адбывалася ў 30-е гады. Як беларуса ламаюць, жыхара Беларусі ламаюць, як за беларускую мову яго рэпрэсуюць, як ён вымушаны кудысьці з'язджаць, а потым шукаць сваю беларускую долю. І гэта ўсё натхняла мяне, па сутнасці, каб гэта ўсё дарабіць, дапісаць і зрабіць. І вось раптам зараз восень, і я вырашыў, што цяжкая сітуацыя, краўдфандынгі ўсе знішчылі, выклікалі мяне на допыт ужо наконт краўдфандынгаў. За свае грошы ўласныя, але ж выдаў, не мінімальным накладам, але выдаў, бо справа гонару. Дзе шукалі матэрыялы для сваёй кнігі? У вялікай колькасці гэта архівы польскія, гэта архіў стражы гранічнай. Там знайшоў вельмі шмат дакументаў як па польскім баку мяжы, так і па савецкім баку мяжы. Заслаўе, Менск, Бабруйск. Я проста быў радаваны тым, што столькі матэрыялаў зусім невядомых. Там нават не тое, што беларускія, там і польскія гісторыкі не працавалі. Ёсць дакументы, якія мне, дзякуй Богу, атрымалася з архіва ФСБ выцягнуць. У розныя часы, але атрымлівалася. Ёсць шэраг дакументаў з беларускіх архіваў. Але в асноўным, канешне, гэта дакументы взятыя з польскіх архіваў, якія апрацоўваў, якія я якраз аналізаваў вельмі моцна. Акрамя дакументаў архіўных, гэта уласныя экспедыцыі. Дзякуй Богу, я прайшоў ад Верхнедвінска да Давыдгарадка, вельмі часта сваімі нагамі ўсю гэтую даваенную мяжу. Сустрэў вельмі шмат і сведкаў эпохі, і сустрэў вельмі шмат людзей, якія маглі нешта расказаць. Вы ведаеце, што ў мяне вялікая калекцыя артэфактаў, дакументаў, матэрыялаў. У тым ліку гэта дапамагала. І самае галоўнае, на мяжы цывілізацыі вось гэтая кніжка ні ў якім разе не паўтарае мяжа Лізаслаўя, і мяжа была пад Мінскам. Тыя кнігі, якія выйшлі ў 15-17 годзе. Я імкнуўся зрабіць зусім новае выданне. І гэтая кніга 400 старонак самого тэксту, акрамя гэтага 300 здымак унікальных. Здымкі, якія і архіўныя, і сучасныя здымкі. І галоўнае, што галоўны герой гэтай кнігі звычайны чалавек. Будь то жаўнер КАП, жаўнер савецкай аховы памежжа, памежнік, гэта адно, але ж звычайны чалавек, жыхар вёскі, горада, выведнік, звычайны ахвяра мяжы, якім маніпулююць. Гэта вельмі важна, таму што паказаць трагедыю гэтага чалавека, паказаць рэчаіснасць на гэтай мяжы. Зразумела, ёсць мілітарны бок, мацаванне, структура памежная з таго боку или з гэтага боку. Але зноў-такі я пісаў гэта даступнай мовай, каб гэта зразумеў і навуковец, я пра гэта і пішу. Кніжка разлічвана і як на навукоўца, так і на чалавека з вуліцы, які проста цікавіцца гісторыяй Беларусі. Не заўважылі падабенства падзей сённяшніх і апісаных вамі ў кнізе? Тройкі, арышты па начах у 30-е гады, прыезд, зачыненая мяжа. Вось у нас увесь час мусіруецца пытанне зачыненай мяжы. Вось гэтая самая мяжа павінна была быць зачыненай. Праз яе легальна мала хто мог. Толькі праз Коласава, праз візу можна было праехаць. І то гэта былі адзінкі людзі. Але ж, калі ты жывеш вось побач твае сваякі праз гэты плот жывуць, але яны ўжо жывуць у іншай краіне, як да іх не пайсці, як не прайсці. Арышты за тую ж самую беларускую мову і на польскім баку, і на беларускім баку, то есть на савецкім баку на гэтым. Гэта ўсё паўтараецца, і шмат дзе я бачу гэтую трагедыю беларуса. Асабліва, калі тут раздзел асобны пра рэпрэсіі, менавіта на памежнай тэрыторыі, і калі чалавека арыштоўваюць проста за таго, што яго брат жыве ў Польшы, яго абвінавачваюць у супрацы з польскай выведкай. Гэты антыпаланізм, які мы бачым сёння, вельмі моцны. Часта надуманы, просто чалавек, які размаўляе і думае па-беларуску, і думае пра Беларусь, яго абвінавачваюць у нейкай прапольскасці.
катаванні, жорсткасць, якія апісаныя ў ўспамінах людзей адзінак, якія выжылі, прайшлі праз турмы ці ізалятары памежныя. Это жудасна, але я не думаў, што такое можа паўтарыцца ў 21 стагоддзі. А калі ў жніўні пісаў 9-11, я сидзеў, не было інтэрнэта, я сидзеў, пісаў гэтую кнігу, а потым атрымліваў інфармацыю, за голову хапаў. Жудасна было, што паўтараецца за столькі часу прайшло. Здаецца, трэба было б ужо высновы зрабіць. Самае галоўнае, мне шкада наших сілавікоў, маладых хлопцаў, якім проста вбілі в голову, што на іншым баку стаяць ворагі, якія пытаюцца разбіць тое, што яны збудавалі. Але людзі не жадаюць разбіваць тое, што будавалася раней да іх. Але калі чалавек хоча размаўляць па-беларуску, пісаць і расказваць, гэта яго права. Лічу, што гэта павінна стаць агульным правам. За гэта, я думаю, людзі выходзяць на вуліцу у тым ліку. Мы сёння ізноў на мяжы цывілізацый. Сапраўды, можна параўнаць, дзякуй Богу, мы не раздзелены. На вялікі жаль, улада маніпулюе гэтай мяжой і весь час расказвае пра тое, што нехта хоча адарваць захад, усход і гэтак далей. Няма, дзякуй Богу, гэтых момантаў сапраўды ў жыцці. Можа нехта проста маніпуляваць, гісторыкі могуць спрачацца, але ні адна дзяржава пра гэта не заяўляе. Але разам з тым мы з'яўляемся сапраўды на мяжы цывілізацыі ўсходняй і заходняй, у сэнсе Европы, калектыўнага захаду. І вось Расія вялікая, якая таксама будуе свой зараз падмурак той імперскасці, але якой імперскасці? Ці гэта будзе Расійская імперія, ці гэта будзе Савецкі Саюз? Ці будзем збіраць землі Расійскай імперіі, ці будзем збіраць землі Савецкага Саюза Рэспублікі? І мы, беларусы, на вялікі жаль, вымушаны існаваць паміж двумя імперіямі, разам з тым вымушаны мабілізавацца і будаваць сваё нацыянальнае, у тым ліку грунтуючыся на гістарычных ведах. Трэба ведаць, пра што прайшлі нашыя продкі, трэба ведаць, якія былі выпрабаванні на той мяжы цывілізацыі, калі вёска была падзелена, калі школьнік вымушаны быў сколасаваць стол са столб з 15 год бегчы ў Менск, каб вучыцца ў універсітэце, яго лавілі, абвінавачвалі тым, што ён польскі агент, і расстрэльвалі ў курапатах. Гэта факты, якія варта ведаць. І гэта не польская, не расійская гісторыя, гэта беларуская гісторыя. Якія высновы мусяць зрабіць чытачы? Першая галоўная выснова: беларус павінен быць гаспадаром у сваёй краіне і сам вырашаць лёс сваёй дзяржавы. Бо калі чужынцы пануюць і калі яны вырашаюць русіфікаваць, паланізаваць гэтую тэрыторыю, выселіць гэтага чалавека, рэпрэсаваць яго, вельмі кепска для беларускай нацыі гэта. Калі ты сам гаспадар і ты сам вырашаеш лёс сваёй дзяржавы, то гэта 90% перамогі. Ты сам гаспадар гэтай краіны. Але з другога боку, трэба ведаць факты, трэба ведаць трагедыю свайго народа, трэба ведаць, пра што прайшлі гэтыя людзі. І неважна, гэта быў беларус, паляк, габрэй, гэты чалавек жыў на нашай тэрыторыі, ён быў здесь. Я лічу, што гэтую кніжку у тым ліку варта было прачытаць сённяшняй беларускай уладзе, каб зразумець, што не варта маніпуляваць гэтымі фактамі пра даваенную мяжу, і варта шанаваць трагедыю нашага народа і зразумець, што кніжка гэтая не напісана для палякаў і для рускіх, гэта кніжка для беларусаў. Я імкнуўся, каб наш народ гэта ведаў і шанаваў. Спадзяюся, што людзі змогуць, і большы наклад будзе. Зараз лічу, што хоць бібліятэкі атрымаюць, а далей будзем глядзець. Ці будзе прэзентацыя і аўтограф-сесія? Планую на прэзентацыю 6 лістапада на Калгарыйскай 1 у 7 гадзін. Запрашаю ўсіх. На вялікі жаль, было цяжка знайсці месца, дзе можна правесці экскурсіі. Таксама цікава. Людзі тэлефануюць, пытаюць, нават у часы каронавіруса такога дзікага пыталі. Зараз баяцца людзі, канешне, не толькі палітыкі, баяцца і каронавіруса таксама. Але Мельнікаў, гісторык Ігор Мельнікаў, кандыдат гістарычных навук Ігор Мельнікаў, пайшоў на курсы павышэння кваліфікацыі, атрымаў пасведчанне дзяржаўнага ўзроўню і атрымаў пралангацыю ліцэнзіі экскурсавода і мае права наступныя 5 год праводзіць экскурсіі. Я думаю, што буду праводзіць экскурсіі, бесплатныя экскурсіі
Баяцца людзі амапу, баяцца рэакцыі. Я кажу, прыходзім і расказваем гісторыю, а што нам трэба рабіць гэта, расказваць, паказваць, не чапляць палітыку там, дзе не трэба чапляць, але тут і не трэба чапляць. Тут хопіць просто гісторыі селяніна, якога расстралялі, ці гісторыю беларуса, якога за беларускую мову пацягнулі на там 10 гадоў, ці гісторыю чалавека, якога прымусілі працаваць на выведку. Ці які абдурыў, напрыклад, бальшавікоў палякаў, атрымліваў ад тых грошай і проста жыў на гэтай цывілізацыі. Там і буду рабіць таксама экскурсіі і запрашаю, таксама будуць абвесткі. Галоўнае, каб былі ўсе здаровы. Я заўсёды кажу, галоўнае здароўе нам усім.